Добры вечар. Усім салют! Мы з Янай такія гонкі наладзілі, ну такая хуткасць! Ой, цяпер тупа можна гонкі завяршыць і пагуляць у дачушкі матулі. Толькі не гэта! Што ты? Гэта ж так цікава. Не-не-не-не-не. У дачушкі матулі няхай гуляюць дзяўчынкі. О, а дзе ты тут дзяўчынак яшчэ бачыш, а адной гуляць не цікава. А вось і яна! З'явілася, не запылілася. Так, дзяўчынкі, гуляйце разам у дачушкі матулі, а я пайшоў. Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі, касмічнае прывітанне, Яна і Топа. О, Іліначка, а давай пагуляем разам. А то я, во, Топа у дзяўчынкавыя гульні са мной не хоча. Я б з радасцю, але мне трэба ляцець. Ой, а куды, Іліначка? Дадому, у космас. А навошта так спяшацца? Ага. Там патрэбна моя дапамога. Ой, Іліначка, ты будзеш ратаваць космас? Малыя дзеці на маёй планеце не хочуць класціся спаць. Ой, якія неслухі! А чаму яны не кладуцца спаць? Вось гэта і трэба высветліць. Дарослыя ўжо з ног збіліся. Настаўнікі просяць мяне дапамагчы. Мой зямны вопыт будзе вельмі карысным. І гэта правільна. Нагадайце хутчэй, чым мы можам карыстацца і ў космасе. Эліначка, не хвалюйся. Мы дапаможам усіх касмічных дзяцей спаць пакласці. А, слухай, а можа, вашы зоркі вельмі яскравыя? Яны свецяць увесь час, і таму дзеці не могуць заснуць? Так, у нас у космасе зоркі замест вашых лямпачак увесь час зіхацяць. Вось. А у нас выключаюць святло, калі адпраўляюцца спаць. Угу, ці пакідаюць у дзіцячым пакойчыку толькі начнічок. Так. Усё зразумела. Пакуль буду ляцець, папрашу зорак на некаторы час не так блішчэць. А зоркі не пакрыўдзяцца? Ну, тут такое становішча. Потым раніцай папрашу зоркі свяціць трошкі мацней. Правільна, папрасі зорачак трошкі адпачнуць і падрамаць. Ого. Зорачка, свяці трошкі менш. Ой, Іліначка, у цябе атрымалася. А цяпер свяці. Усё атрымліваецца. Дзякуй, усё, палячу, буду дапамагаць з малымі. Ой, не, Іліначка, мы табе яшчэ зямных парадаў дадзім. Тыя, што цудоўна дзейнічаюць. Ну тады гаварыце хутчэй, каб я час не губляла. Так, парада ад Топы. Перад сном вельмі карысна выпіць кубачак цёплага малачка. Іліначка, а у вас на планеце ёсць малако? Ёсць, яго даюць касмічныя каровы. Ой, Толькі іх вельмі мала, таму што яны лятаюць па космасе і яшчэ паспрабуй іх злавіць. Ой, Іліначка, не хвалюйся, калі ласка, мы дадзім табе нашага зямнога малака з сабой. Пачастуем абавязкова дзяцей на сваёй планеце. Абавязкова. Так, цёплае малако. Ага. І зоркі. Эліна, а яшчэ адна прычына, чаму дзеці доўга не засынаюць. Якая? Гавары хутчэй. Уся справа у падушцы. Ой, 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 Іліначка, а вы на такіх спіце? Так, гэта падушка вельмі наша нагадвае. А ці ўзбіваеце вы падушкі перад сном? Узбіваць? Мгм. Не, мы такога не робім. А гэта як? Бяры падушку так і паспрабуй. Уяві, што трымаеш у руках не звычайную зямную падушку, а касмічнае воблака. Вось так? Ага. Усё правільна. Дык вось, перад сном вельмі важна добра узбіць свае падушкі. Тады будзеце спаць быццам на мяккім воблачку і бачыць самыя цудоўныя сны. Добра. А можна я гэтую падушку з сабой возьму? Ну, вядома, бяры. Вельмі яна зручная. І прасачы, каб усе дзеці на вашай планеце добра падрыхтаваліся да сну. А яшчэ добра засынаецца ў чыстым і праветраным пакоі. А на вашай планеце любяць свежае паветра? Так, мы заўсёды прыбіраем зорны пыл, а вось адчыняем касмічныя акенцы не заўсёды, але гэта я запомню. І галоўнае, настроіцца на добры сон. Іліначка, а вы як на сон на сваёй планеце настраиваецеся? Ды ніяк. Мы нават не ведаем, як гэта рабіць. Можа, вы яшчэ казкі не чытаеце, мульцікі не глядзіце і калыханку не слухаеце? Ну, так. Іліначка, бяры нас з сабой. Мы дапаможам табе ўсіх касмічных дзяцей спаць пакласці. Давайте. Толькі спачатку мы павінны гледачоў калыханкі настроіць на добры сон. Тады давайте зробім так. Спачатку паглядзім мультфільм. Пажадаем дабранач усім дзецям на зямлі, а потым ужо адправімся на тваю планету. Гэта, Топа, ты добра прыдумаў. Ой, тады дамовіліся. Ой, ну а зараз час чысціць зубкі, мыць тварыкі ды класціся спаць. Мы жадаем усім самых цікавых сноў. А мы адпраўляемся укладаць спаць дзяцей на далёкай планеце. Дабранач! І зорных усім сноў. Ап. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.